Я яго бачыў у калідорах. Прашаецца ён нармальна, як бы трымае, відаць, планку. Адно, што ён вельмі схуднеў. І на момант таго, як я вызваляўся, это я вызваліўся, якраз быў дзень волі, вось, ён знаходзіўся па суседству. Ну, ось, напрыклад, было такое, што ён так па суседству сядзіць, і калі праверка заходзіць, проста, ну, чутны размовы адміністрацыі з самім Сергеем. І вось я чуў, што вось як ён з ім размаўляў, што мне прыйшла там бандэроль ці нейкая... Да, бандэроль, здаецца, дзе мае рэчы. Яны на складзе пішыце заяву. У мяне няма паперы напісаць заяву. І наогул нідзе не рэгламентавана, што заява павінна быць у нейкім пісьменным выглядзе. Я вам вусна кажу вось на камеру. Вельмі жорстка ў яго па рэжыму. Увесь графік дня ў яго, у любыя там стандарты адзення, ўсё рэгламентавана, і не дай бог ён там нешта парушыць, адразу ізалятар. То бок там кожны дзень галіцца, хутчэй за ўсё будзе трэба. То бок, ну, каб усё чыста, ён там кожны дзень прыбірае. Нават не тое, што прапісана, калі нейкі член адміністрацыі проста захоча яго неяк патурбаваць, там сказаць «ідзі прыбірайся», слова ёсць закон. Нават калі гэта ніяк не прапісана, калі ён гэта не зробіць, то знайдуць 100 іншых прычынаў напісаць на яго рапарт і зноў закрыць у ізалятар. Таму ўсё, што яму кажуць, ён стараецца выконваць. Першы час, калі ён прыехаў толькі ў турму, ён вельмі часта там быў, да таго, як яго узбудзілі крымінальную справу і асудзілі паводле 411 артыкула. Ну, цяпер ён трошкі радзей, як бы яго сажаюць у ізалятар, але таксама недзе, напэўна, раз у 2 месяцы стандартна ездзіць так. Там змрачней. Там умовы трошкі горш, там бетон, там неяк все змрочна, пашарпана на 4-м корпусе. І неяк, я думаю, яму цяжэй там было б сядзець. Гэты вакуум стварылі адмыслова, хутчэй за ўсё, таму што самі члены адміністрацыі, вось там быў такі аператыўнік адзін, ён прагаварыўся, калі адзін зняволены напісаў у лісце нешта пра Ціханаўскаму, гэты ліст яму вярнулі, выклікалі ў кабінет, і аператыўнік тады сказаў, што гэтую інфармацыю пакуль рана ведаць людзям. То бок, ішоў нейкі адмысловы працэс стварэння поўнага інфармацыйнага вакуума пра Ціханаўскага, каб ніякіх наогул навін, ніякіх кантактаў са светам у іх не было. Цэнзура там працуе выдатна, ніводнага слова, нават не проста ад самога Ціханаўскага, а ад іншых людзей таксама адтуль не выйдзе. Прашаецца ён нармальна, як бы трымае, відаць, планку. Адно, што ён вельмі схуднеў. Я яго бачыў у калідорах, калі яго выводзілі на прагулку, і я б яго не пазнаў. Таму што я бачыў на відэо, калі ён свой канал вёў, калі яшчэ на волі быў. Ён быў такі поўненькі, наедзены, а цяпер ён моцна схуднеў.